Віка, уяви, снег и кветка. Догадайся, что это за кветка? Не ведаю. Про... Леска. Пролеска. Першая літера П. Вітаємо, сябри! Привітання! Сьогодні з нами Ян. Віка. Слімачок. і я Юля. І разом ми будемо вивчати літери білоруського алфавіта. Угу. Дітки, яку літерку вивчаємо сьогодні? П. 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 Сапраўды. Літера П. Сьогодні ми будемо вчитися писати літеру П. І для гэтага нам спатрэбіцца Що нам спотребиться? поднос, Поднос, манка манка і пальчики. і пальчики. Слухайте мелодію і повторяйте за мною. Спочатку великою літерою П. Раз. І. Раз. І. Ян, поспробуєш велику літеру? Давай сам. Цудоўна. Супер. А цяпер перайдзем да маленькай літары П. Раз. І раз. І. Віка, паспрабуй, калі ласка, ты. Цудоўна атрымалася. Выдатна. А цяпер, калі мы ведаем рух, як пісаць літару П, самы час перайсці да пісьма. Але перш-наперш мы зробім руханку для пальчикаў. Руханку. Гатовыя? Так. Няхай пальчики погуляють. Пум-пурум-пум-пум-пум-пум, пум-пурум-пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум. Разминаем пальчики, пум-пурум, пум-пум-пум. Теперь поскачем пальчиками. Пу-пу, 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 пу-пу. Поскакали, поскакали, поскакали. А теперь полетаем пальчиками. Пу-пу-пу-пу, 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 пу-пу-пу-пу. А теперь уявите, что это пензлики, и мы расфарбовываем стену перед нами. Пум-пурум-пум-пум-пум, пум-пурум-пурум-пум-пум, пум-пум-пум. Цудоўна! А цяпер мы будзем пісаць літару П, і ў гэтым нам дапаможа Я дапамагу. слімачок, таму што вялікую літару П мы будзем пачынаць пісаць там, дзе ў слімачка вочкі. Паглядзіце уважліва. Слухай мелодыю і паўтараем рух за мной. Раз і раз і яшчэ адну. Раз і а потым абавязкова выберыце самую прыгожую літарку. У мяне, напрыклад, гэта літарка нумар раз. Паспрабуйце вы, калі ласка, Янка. Цудоўна атрымалася. Вельмі, выберы самую прыгожую. А цяпер пяройдзем да маленькай літары П. Дзе ж мы яе пішам? Там, дзе ў слімачка галова. Паставім кропачку і пачнем. Раз і яшчэ раз. Раз і вось так. Выберем самую прыгожую. І не зноў нумар раз. А давай-ку ёй ставлю. Віка, цяпер ты, калі ласачка, маленькую літарку П. Цудоўна. Абвядзі самую прыгожую. Якая табе больш за ўсё падабаецца? Цудоўна, дзеткі. Дзякуй вам, даражэнькія, што былі з намі. Мы навучыліся пісаць літару П і кажам вам да сустрэчы, да пабачэння. До встречи. Паколькі, сябры. Пакуль.